Это я ж турман нас не отпустила. Так, я ж не отпускаю. Да. Дакладна. Зараз у гэты час у калоніі. А что в 6 гадзін? Вячэра, напрыклад. Калі з фабрыкі ідзем, якраз у гэты час. Назад ужо з вячэры ідзем вярцей. А нашы девочки ідуць з вячэры. Што будзем? Так. Ну, мы про одну, потом про... Буду передавать картину. 31. Я б уже починала. Давай. Погнали. Это памятаешь, коли я шла на комиссию перед ШИЗО по проходу. Ну, вот это. Усім добрый вечер. Мы, напевно, будем починать. Дякую всем, что вы сегодня пришли. У нас такая максимально неформальная встреча сегодня намечалась по теме, по, напевно, не самой популярной таблоидной, но про якую нам важно мерковать. Меня зовут Настя Лойко, я правооборонца. Это Марфа Рабкова, правооборонка, да, может быть, такую форму больше. И я вельмі рада сегодня быть тут. Сегодня ровно 5 месяцев, як мы опынуліся на свабодзе, як нас вывезли сюда у Вільню. Я вельмі рада павернуцца ў гэты горад, я яго вельмі люблю і рада, што у меня уже есть такая магчымасць. Я вельмі рада быць сёння побач з Марфай і мець магчымасць распавесці тое, што важнага. І у нас ёсць толькі некалькі момантаў, які мы хочам распавесці. Мы вельмі чакаем на вашы пытанні, на вашу актыўнасць. Мы распавядзем два невялічкіх блоку. Першы будзе пра... Мы распавядзем адна пра адну. Про наши успаміны гэтага турэмнага досведу і тое, што з намі адбывалася, звязана якраз такім сяброўствам. І другая частка трошкі пра свае пляны ў бліжэйшы час, пра тое, чым мы хочам займацца і займаемся ўжо. І у вас будзе магчымасць задаць нам пытанне. І большая частка будзе якраз пра пытанні, і таму вельмі спадзяемся, што вы гатовы будзеце нам іх задаваць. І гэта разлічана на гадзіну. Пачну, напэўна, з таго, што мне Марфа сёння папракала па дарозе, таму што я спытала яе, а в якім там годзе мы пазнаёміліся. Яна такая, вось, сяброўкі, тоже мне. Мы пазнаёміліся з Марфай 10 гадоў таму, больш за 10 гадоў таму, гэта быў 2016 год. Марфу затрымалі па яе першай крымінальнай справе ў якасці падазронай. Яна правяла 3 сутак на ІЧУ за свой актывізм, за грамадскую дзейнасць. І я тады працавала в праваабарончым цэнтры «Весна», в грамадскай прыёмнай. І ўжо пасля яе вызвалення мы спісывалі ў чаціках і завочна вось так пазнаёміліся. Яна якраз кансультавалася пра тое, што можа быць далей, якія перспектывы. І ўжо трошкі пазней мы сустрэліся ўжывую. Паміж гэтым я пазнаёміла з яе будучым мужам, і ён пазнаёміў нас ужывую, таму у нас была такая гісторыя. Мы перыядычна былі на сувязі, сустракаліся па нейкіх справах больш, магчыма, трошкі пазней ўжо сталі сябраваць. І Марфа валантэрыла ў адным з прытулкаў для бездомных жывёлаў под Менском, і я как раз шукала ў 2017 годзе сабе пёсечка. І Марфа это тая, хто дапамаглі падабраць гэтага пёсіка. Мой пёс Эрык з прытулку, дзе валантэрыла Марфа, і менавіта яна абірала яго для мяне, знаёміла нас і дапамагала першы час яго адаптацыі. Таму у нас ёсць вельмі вялікая сувязь звязаная з гэтай часткай таксама. І я вельмі добра памятаю дзень, калі затрымалі Марфу. Гэта было 17 верасня 2020 года. Нягледзячы на тое, што ў всех у нас тады было шмат працы, мы дастаткова хутка даведаліся пра затрыманне. І наступны дзень быў в клопатах, калі мы там адвакаткі, перадачы, і вось гэта все трэба было рабіць. І в тыя часы была магчымасць хаця б напісаць ліст і атрымаць адказ. Перыядычна я пісала лісты Марфе, перыядычна атрымлівала адказы, на жаль, іх дастаткова шмат зрэзалі. І ўжо праз 2 гады, трошкі больш, ну, трошкі менш дакладней прыйшлося таго, што наступны раз Марфу я ўжо пабачыла, калі пачаўся суд у траўні 2022 года, калі не памыляюся. Нават в красавіку. Так, я памятаю, што была весна. В красавіку 2022 года я ўжо пабачыла Марфу на судовым працэсе. Мне было вельмі прыемна, што яна была в цішотцы, якую мы дапамагалі рабіць. Это была цішотка з Добі, з эльфам Добі, дзе напісана «Добі, вольны эльф». Яна как раз і памятаю, заходжу в залю, на гэты момант расшпілівае кашулю і паказвае, што на гэтай цішотцы. Это было сапраўды вельмі прыемна. Іх вельмі мала, у нас усяго у 3, насамрэч, такія цішоткі, яны дастаткова унікальныя. І пасля ўжо суд
зрабілі закрытым. Я смогла побачыць Марфу наступны раз в дзень прысуду. Гэта было 6 верасня 2022 года. Пасля прысуду мяне затрымалі, я адбывала 30-суткавы арышт, потым мяне вызвалілі, і ўжо праз 3 тыдні мяне затрымалі ўжо на сталае. І наступны раз пра Марфу я пачула першыя дні в СІЗА. Меня выклікалі да адвакаткі, яшчэ да адвакаткі выклікалі адну палізняволеную, і она в коридоре мне поспела шепнуть: «Тебе привитание от Марфы». Они сидели в соседних камерах, Марфа почула, что выкликают и ей, и меня, передала привитание. Я один раз умудрилась передать маляву на Валадарцы, хотя это было вельми тяжко передавать некие нотатки, штосьці там в той момент. Але один раз это все ж таки атрымалася, і тому мы хотя б вось так спрабавалі падтрымліваць некую сувязь. І потым наступны раз мы ўжо сустрэліся, калі я приехала ў калонію в Гомель пазней. За гэтай паўгады, якая Марфа была там, яна паспела адбыць 2 раза по 10 суток в ШИЗА. І для мяне это былі вельмі такія страшныя гісторыі дастаткова, але мы апынуліся на одну змену, і у нас была магчымасць актыўна камунікаваць. І пра нашу сяброўства адразу вся адміністрацыя ведала і за намі сачыла. І яны спрабавалі нашмат разоў паміж сабой разругаць, як яны потым прызналіся, што мы спрабавалі шмат зрабіць, каб вы разругаліся. І потым нейкі момант адзін аператыўны супрацоўнік так і прызнаўся, што вось мы спрабавалі, але ў нас не атрымалася. І за гэты час з майго досвіду мы траціну тэрміну былі в розных сменах, у нас не было магчымасці сувязей, але вельмі радая ўсцешана тым, што знаходзіліся дзяўчыны, які не баяліся перадаваць нейкія пісьмовыя паведамленні паміж сабой. Мне падаецца, што за гэты час мы абмяняліся, может быть, каля 100 лістамі. Прычым аднойчы адзін момант хочу прыгадаць, два моманты хочу прыгадаць. Адзін момант, гэта быў яшчэ першы год, і я звычайна насіла малявы ў абутку. І да мяне на змену прыйшлі 2 аператыўныя супрацоўнікі, адзін малодзенькі, а другі мой, і вот малодзенького вучылі праводзіць дагляды на фабрыцы. І ён бярэ в нейкі момант мой абутак, а там лежыць ліст, і круціць просто в руках і разглядае. І я так з такім баялася, што зараз он, калі пачне ўнутр капацца, знойдзе гэты ліст, але ён не знайшоў, і я была супер радая. Але аднойчы, я памятаю, як Марфа перажывала, там нейкі дажлівы, мне просто быў летні дзень, і згубілася адно паведамленне, і мы баяліся, што будуць нейкія наступствы, але все было дастаткова добра. Нас спрабавалі яшчэ стравіць тым, што перыядычна перадавалі там нейкія, может быть, навіны, штосьці казалі, што хтосьці в чымсьці там, может быть, вінаваты, штосьці кажа, але эпагеем, напэўна, адбыўся ў 24 годзе, калі сыміціравалі смерць майго пса, і у тым ліку включілі гэту Марфу, каб эта інфармацыя прыйшла з яе боку, але нават пасля гэтага мы как бы не павяліся на іх вось гэтыя захады, і пасля гэтага, мне падаецца, мы зразумелі, што это бессэнсоўна. І яшчэ з такіх яскравых успамінаў, ужо калі я была ў ПКТ, мне один раз передали привітанне с администрации от Марфы, что сказали, что она за меня вельмі переживае, на что я нічога не отказала, але я про себя подумала, ну, конечно, она про меня переживае, она не может про меня не переживать, я весь час адчувала гэтую падтрымку, і калі меня вызвали з ПКТ, мы апынуліся на розных зменах, у нас не было магчымасці сувязі і бачыцца, мы там передавали праз кагосьці хутчэй штосьці вуснае, за мной быў вельмі вялікі кантроль, мне самой не вельмі комфортна было штосьці рабіць практыўнае, але адзін з супрацоўнікаў адміністрацыі сарганізаваў нават спецыяльнае спатканне, і ён запрасіў, у яго быў прыём, ён запрасіў на гэты прыём мяне з Марфай, даў нам 10 хвілін паразмаўляць в калідоры, это была такая вельмі цікавая магчымасць. І наступны раз мы ўжо пабачыліся 18 сакавіка, в дзень, калі нас вывозілі з калоніі, і вот это, калі Марфа з коробкамі прыходзіць в карантыннае і робіць выгляд, што она здзіўлена бачыць мяне там. Я кажу, Марфа, супакойся, все нормально, мы ўжо, вот нас зараз будуць вывозіць. І вельмі пашанцавала, што вось гэты апошні кавалак шляху, калі табе нічога не кажуць, не зразумела до конца, што адбываецца, тое, што мы былі разам і побач, гэта вельмі каштоўнасна. І мне вельмі важна, што і зараз мы працягваем быць на сувязі, мяняцца кружочкамі кожны дзень, как бы актыўна абмяркоўваць все, што з намі адбываецца. І мне падаецца, што это прыклад тых рэчаў, якія мацней за умоўна за любыя рэпрэсіі, да, любыя захады, за любыя спробы. Таму дзякуй табе, што ты была побач, і я думаю, што это нам вельмі дапаможа в нашай праваабарончай дзейнасці. Перадаю табе слово пра твае ўспаміны. Дзякуй, Наста. Я хочу папярэдзіць, што гэта мой першы выступ на беларускай мове, таму калі вы пачуеце ад мяне нейкую трасянку, калі ласка, падтрымайце мае спробы выкарыстоўваць родную мову. Вось, і, Наста ўжо амаль усё распавяла, але я, мабыць, дадам толькі цікавыя нейкія факты.
Гэта пра тое, што ў нас у адзін дзень на дзень народзінаў 6 студзеня, толькі гады трошкі розныя, але не будзем пра Так, гэта 6 гадоў розніца, да. Вось, і гэта для мяне была вельмі цікавая рэч, таму што калі Наста трапіла ў калонію, я ёй заўсёды казала, што вось пабачыш, мы вызвалімся ў адзін дзень, і у нас будзе другі дзень народзінаў таксама ў адзін дзень. І калі мы з ёй сустрэліся 19 сакавіка, я казала: вось бачыш, я тебе казала, што мы з табой. Але Наста ніколі не верыла, што мы з ёй вызвалімся ў адзін дзень. Ось, і таму я так адразу ей сказала: бачыш, я мала рацыі, што так адбылося. І яшчэ я прыгадала, што мы пачалі больш кантактаваць з Настай офлайн, калі затрымалі Дзіму Каліенку. Вось, ён на тот момант быў прызнаны вязнем сумлення. І я ведала, што няма дапамогі ад яго сваякоў. І Наста якраз такі была тым чалавекам, якому я напісала, што хочу дапамагаць Паліенкі, і вось таскала на валадарку усе гэты перадачы. І таму і пасля гэта быў мой першы такая вопыт перадачы ў зняволення. І з гэтага і пачалося маё некае вось такое знаёмства з СІЗА, з турмамі і з усім астатнім. Таму калі я ўжо патрапіла ў турму, я была даволі такі з вялікім досведам і разуменнем, што гэта за месца. Вось, і Наста для мяне заўсёды была такім важным чалавекам, таму што ў 16-м годзе яна вельмі падтрымала мяне, і яна вельмі дапамагала, і для мяне гэта было такое добрае ўражанне, калі я знайшла чалавека, які таксама так шмат можа рабіць для іншых людзей. І я зразумела, што гэта ж такая ж, як я. І потым, колькі б мне не казалі супрацоўнікі Губазіка ці супрацоўнікі адміністрацыі, што Наста нейкі вельмі дрэнны чалавек, нейкія байкі, вось гэтыя і легенды, я разумела, што я казала: слухайце, мне ўсё роўна, нават калі высветліцца, што Наста дзесьці калісьці штосьці не так зрабіла, для мяне гэта цудоўны чалавек, я ніколі ад яе не адмоўлюся. Таму што яна мне дапамагла, і я гэта буду памятаць заўсёды. Яна мне працянула сваю руку дапамогі, калі мне было цяжка. І калі я ўжо апынулася ў зняволенні, да мяне прыходзілі лісты ад Насты, але я заўсёды думала, што гэта нешта такое дзіўнае і вельмі падазронае, таму што Губазік ведае пра нашу такую цесную сувязь, і яшчэ трэба прыгадаць пра тое, што нават аднойчы, калі мы з ёй сустракаліся ў кафэ, Губазік перадаў нам цыдульку, на якой нам нешта напісаў пра тое, што павітаў нас і сказаў, што мы сябе добра паводзілі. Вось, таму яны цягам такога вялікага часу глядзелі за намі, сачылі. І калі я у СІЗА пачала атрымліваць лісты, я зразумела, што гэта штосьці такое. Я сразу падумала, што яны неяк так спрабуюць, мабыць, Наста нешта ў лісце напіша не тое. Я заўсёды так глядзела і сачыла, каб: Господи, Наста, ты ж разумееш, што гэта не проста чытаецца, да? Ось, але гэта лісты я заўсёды чакала, і, канешне, там былі паштоўкі, нейкія навіны. І Наста нават пісала такія навіны, якія мяне цікавілі, і было дзіўна, што ўсё ж такі я гэта атрымлівала, але дзякуй Богу, што гэта было. І я вельмі добра памятаю, як я дазналася, што яна ўжо сядзіць на крэсце па крыміналкі. Гэта ўжо не калі яна адбыла адміністратыўны арышт, але калі ўжо была крымінальная справа. Я ведала, што яе вельмі доўгі час трымаюць на Крэсціна. Я думаю, усе мы ведаем, што такое Крэсціна. Я шмат сустракала дзяўчынак ужо, калі я была ў СІЗА на валадаркі, у якім яны стане прыязджалі адтуль, і наколькі яны былі у дрэнным вельмі і псіхалагічным, і фізічным стане. І я разумела, што Наста там праводзіць уже не адзін месяц. І калі быў гэты Новы год, маі мары былі пра тое, я нават не думала пра тое, што яе неяк вызваляць. Я думала пра тое, каб яна хутчэй патрапіла ў СІЗА. Вось гэта была моя мара на Новы год, каб я малілася аб тым, каб яна правяла Новы год ужо ў СІЗА валадаркі, таму што там лягчэй.
І калі людзі з Жодзіна ці з Закрэсціна прыязджалі, казала, все добра, дзяўчынкі, тут можна неяк існаваць, тут можна трошкі адпусціць усё тое, што з вами адбывалася, вось гэта жудасна. І там все ж таки была такая больш бяспечная прастора для ўсіх. І наколькі я ведаю, ты все ж таки 30 снежня. Так, моя мара меня дзесьці на небесах пачулі, але, конечно, хацелось бы, каб не так, але вось такія былі мары у нас у той год. І мы так, я ад цябе атрымала вось гэтую цыдульку у цукары. Я ей перадала таксама, але яна нічога не атрымала. І я толькі ведала, у якіх яна камерах сядзіць, чакала таксама, каб яна адразу сядзела ў маленькай камеры на 2 чалавек, і гэта трошкі цяжкаватыя ўмовы. Вельмі радавалась, калі я перавялі ў больш такую цікавую камеру, дзе былі таксама зняволеныя, потому што я разумела, наколькі важна, каб побач былі людзі, якія таксама такіх поглядаў ці з такой жа гісторыяй, як і ты. І ўжо потым я чакала ее, на жаль, у калоніі, вельмі чакала, і разумела, што все ж таки Наста прыедзе, і мне было вельмі, я глядзела, каб усё было добра, у якія атрад ее размеркуюць. І з таго, што мы сустракаліся, былі на адной смене кожны дзень, размаўлялі, але нам было гэта мала, і мы ліставаліся з ёй. І яна, напрыклад, яшчэ навучала мяне там тэмам правоў чалавека. Мы з ёй абмяркоўвалі грамадскую нейкую дзейнасць, грамадскія кампаніі, 9 3/4 крокаў. Я памятаю, што я з ёй дзялілася тым, што я там пачытала ў кнізе пра правы індейцаў, пра тое, што там я ей напісала гісторыю, як упершыню прадстаўнік індзейцаў, ён змагаўся за тое, каб прадстаўляць асабіста сябе ў судзе, таму што іх не ўспрымалі нават як чалавека, які мае права на гэта. Мы гэтым ліставаліся, і гэта было для мяне такі глыток свабоды насамрэч, таму што ёсць чалавек, які мяне разумее, і з якім я магу ўсё гэта абмяркоўваць. І гэта, з аднаго боку, вельмі для мяне было цяжка, калі Наста прыехала. Я вельмі хацела, каб яна як хутчэй з'ехала з гэтых мест, таму што я разумела, што мне будзе лягчэй. Конечно, там шмат дзяўчынак сядзіць, і у іх у кожнай свая гісторыя, але калі ты бачыш чалавека, якога добра ведаеш яшчэ са свабодай, якая з'яўляецца твоей сяброўкай, для мяне гэта было вельмі цяжка. І я вось дзесьці ўжо казала, што адзін з самых такіх страшных момантаў для мяне было, калі яе пасадзілі ў ПКТ. У нас у адзін дзень было пакаранне, камісія па пакаранню, але мяне з раніцы туды завялі, і я не пабачыла Насту, і так узрадавалася. І я тады падумала, што можа яе камісію адклалі, ці яна неяк там вырашылі яе не рабіць, таму што да гэтага была навіна пра тое, што адклалі Марыі Калеснікавай пакаранне. Я вось падумала, можа гэта некая такая пайшла вось гэта хваля лібералізацыі, што пачалі адкладаць гэтыя камісіі па пакаранню палізняволеным. І нават я прыбегла тады на фабрыку, мы з ёй сустрэліся, я ёй кажу, ўсё, бачыш, не будзе у цябе камісія, ўсё добра, калі цябе не выклікалі з раніцы, то ўсё будзе добра. І мы тады працавалі з ёй побач. Я бачыла, як яна малюе мелам нешта. І пабачыла, як ёй выклікалі. І потым я ёй чакала, але яна не прыйшла. І я была, мы ўпэўнены былі, што будзе зноў шыза. Але калі я дазналася, што ей далі паўгады ПКТ, мяне гэта зваліла. Мяне гэта зусім зваліла, таму што гэта было вельмі раптоўна. І ведаеце, калі яны даюць некае пакаранне, ўсё ж такі ты у большасці разумееш, чаму гэта. Ты можаш нейкую такую лагічны ланцужок. А чаму ёй далі паўгады ПКТ, я не ведаю до сих пор. Я дагэтуль згодна з тваёй версіяй, што это на развітанне. Так, я таксама падумала, што заўсёды чалавек, калі ты аптыміст, бачыш нават у дрэнных рэчах, што гэта можа нейкі, як кажуць, там самы цёмны час перад світаннем.
Вось, але я тады вось, мне было вельмі дрэнна, я хадзіла такая ніякая, і нават калі там адміністрацыя пачала там да мяне звяртацца, я ніколі не паказвала, што мне цяжка, але тут я сказала: слухайце, я настолькі стамілася, я нават не буду больш там неяк там перад вамі прыкрывацца, я стамілася, я не ведаю, навошта вы гэта робіце, але ну, для мяне гэта ўсё. Гэта як кусок майго сэрца панесці ў гэтае ПКТ. І перад тым, як перад тым, як Наста села ў ПКТ, там загадзя за некалькі месяцаў яна мне перадала такі малюнак Ганешы, калі ведаеце, гэта індійскі такі бог. І я вот шмат глядзела на яго, думала пра Насту, і я казала, што я буду маліцца ўсім богам, калі Наста вызваліцца. І я нават паабяцала, што я куплю сябе такую маленькую статуэтку Ганеша, калі Наста вызваліцца праз паўгады. І вось трэба купіць Ганеша. А так, це не трэба. Вось, я вельмі чакала, што Наста выйдзе. Для мяне гэта было ўсё. Я толькі думала пра тое, выйдзе ці не выйдзе Наста у студзені з гэтага проклятага ПКТ. І вось калі яна выйшла, нам нават далі, пайшлі насустрач, ну таму што яны ўжо разумелі, што хутка вызваленне, і гэта быў цуд, калі мяне выклікаюць з фабрыкі, нічога не кажуць. Я стаю пад дзвярмі і чую, як Наста там размаўляе, і вось выходзяць яна, і нам кажуць: у вас ёсць 10 хвілін, і мы абдымаемся. Ну, гэта было неверагодна. Да. Я была такая довольна, калі потым Насту увялі, мне кажуць: ну як справа? Я кажу: да паглядзіце, я довольна, все добра. Я нават не буду ад вас гэта, вось паглядзіце, мне добра, я ўбачыла сваю любімую Настачку, таму жыццё ёсць, і яно продолжваецца. І яна нейкі такі неразлучнік мой, таму што ну, я не магу, яна заўсёды мяне праследуе. Гэта жыццё заўсёды нас вось так побач вядзе, і праз добрае, праз дрэнна, і нават вызваляліся разам. Таму і вось зараз мы разам тут сядзім перад вамі, нікуды я не магу уйсці. І яна мяне ўцягнула ўсю гэту праваабарону насамрэч, таму што гэта яна казала мне там: слухай, тут ёсць семінар, не хочаш там? Вельмі цікава. І потым адзін семінар, другі семінар, і бачыцца, што апынулася. Вось я працую ў праваабарончым цэнтры «Вясна». Ну, я, может быть, яшчэ трошкі некалькі момантаў, пакуль Марфа распавядала, у мяне вельмі шмат прыйшло ўспамінаў. Прыгадала, як Марфа приехала до нас в Берасці дапамагаць. Мы тады дапамагалі чеченцам і чеченкам праводзіць праз мяжу там з гуманітарнай дапамогай. Вось Марфа некалькі дзён дапамагала нам там. І яшчэ прыгадались моманты больш пра калонію, такія, может быть, лірычныя. Ведаеце, там все настолькі аднастайнае, і ты часам сабе шукаеш хоць нейкія вобразы, якія бы грэлі і падтрымлівалі. І вот адзін з такіх вобразаў быў, я ж кажу, што в нашым каланійскім жыцці вялікую роль гралі вокны. Так апынулася, што калі мы былі першы год, першы перыяд для меня быў самы складаны, і калі мы працавалі па першай змене, атряд Марфы заходзіў трошкі раней в сталовую, і каля окна, праз который мы все проходили, она как раз был ее стол, она стояла посеред стола, передавала талерки, вось кожная моя раница начиналась с того, что я бачила Марфу в окне, и я думала: так, вот сегодня мы сустрэнемся праз гадзіну, я скажу и то-то, спытаю про то-то и то-то, и вось это задавала мне вельмі вялікі тон на падтрымку. Потым, калі мяне адвезлі в якасці сведкі на этап, я павернулася, і мяне размеркавалі ў іншы атряд, і мы апынуліся на розных зменах. И для меня это был вельмі вялікі удар. То бок я першае, што подумала: все, у нас с Марфой няма сувязі, а как мы зараз будем? И вось гэтыя 3 месяцы в новом отряде былі для мяне супер-супер складаныя. А потым Марфу перевозіць в іншы отряд, дзе магчымы 2 змены. І моя змена, і іншая. І я просто ходила, думала, хоць бы она была на моей змене, але по выніку ее перевели в той отряд, в ту бригаду, якая была на іншую змену. Нет, мы с тобой были на... Не, на 8-м отряде, калі ты была на іншую змену, а потом тебе перевели уже в інший отряд праз 2 месяца. И зноwu же в этом отряде все бригады працуюць на мою змену, акрамя одной. И в эту одну бригаду перевели Марфу, но у нас был такі сродак коммуникации в этом моем новом отряде. Окно выходило на дорогу, праз которую люди ходили от фабрики до столовой. И я чекала, пакуль у нас как раз был перапынак там пасля Вектора, и вось я глядела, как фабрика ідзе назад на працу, чекала яе бригаду, показывала там сардэчкі, абдымашкі ў акно, і вось у нас был такі хоць нейкі візуальны контакт. Это все, правда, вельмі не хапала, і в агульны наш дзень народзінаў я заўжды марыла, вот как мы можем нарэшце разам яго адсвяткаваць, вот бы клёва зараз пасядзець побач, там папіць гарбаткі, паразмаўляць спакойна. І гэта вось такія мары, напэўна, мяне грэлі. Я спадзяюся, што нарэшце бліжэйшы дзень народзінаў все ж таки зможем
а значыць разам, таму што раней да этого магчымасці не было. Марфа правяла ў зняволенне больш за 5,5 гадоў, і я памятаю, што за дзень да нашага вываза з намі размаўляў адзін чалавек з адміністрацыі па чарзе, і вось он мяне выклікаў, і я першае, што ім прыйшла, сказала: сёння 5,5 гадоў, як Марфа зняволенне, колькі ўжо можна. І першае, што я прыйшла якраз размову пра Марфу, і он так паціснуў плечамі, нічога не сказаў, і па выніку вось Марфа атрымалася 5 гадоў, 6 месяцаў і 2 дні да вызвалення, і на фоне маіх 1238 дзён это падаецца зусім такім кантрастам, напэўна, і я вельмі рада, што Марфа смагла так годна прайсці гэты вялікі шлях, вельмі складаны і фізічна, і псіхалагічна, і Марфа вельмі абараняла людзей іншых палізняволеных там унутры ў калоніі, была асноўнай адвакаткай, мне падаецца, іх там спрабавала дамаўляцца з усімі, з кім толькі магчыма, і мяне это так захапляла, таму што я как раз вельмі баялася актыўна штосьці рабіць, і нават не хацела з імі размаўляць, там нават не хадзіла на відэазванкі, або не бачыць аператыўнікаў, а Марфа, наадварот, гатова была смела ісці і адстойваць справядлівасць, і я думаю, што дзяўчынкам без нас там цяжэй, але мы вельмі чакаем іх вызвалення, і мы сапраўды вельмі там сябраваліся. Вось такія лірычныя дадаткі. Спадзяюся, што мы не вельмі зацягнулі гэту частку. Я можу толькі яшчэ 3 моманты адзначыць. Адзін смешны пра гэту цыдульку, якую я не змагла зберагчы, таму што будзе такі камін-аут, я іх насіла ў станнікі. Калі я палажыла, пакуль я дайшла да свайго атрада, яна кудысьці вось у мяне звалілася. Я таксама малілася, каб ноччу пайшоў дождж, і калі я вось так ляжала і чую, што ідзе дождж, думаю, дзякуй Богу, усё гэтай цыдулькай зараз вось так вось, таму што я не магла нават спаць. І было яшчэ цікава, што калі нас то вызвалілі з ПКТ, мы былі на розных з ёй таксама зменах, і я хадзіла заўсёды на працу, і каля яе лакальнага участку, дзе яна стаяла на праверцы. І все, я тады вось так вось вельмі так нагла глядзела на яе, все там нешта ей там паказвала, і побач жа былі дзяўчынкі, які таксама супрацоўнічалі, мне казалі: цябе нельга так там паводзіць сябе, калі ты ідзеш там. А я кажу: слухайце, усе ведаюць, што я буду махаць Настай. Калі вы пойдзеце і скажаце адміністрацыі, што Марфа махае Настай, ніхто не здзівіцца з гэтага. Таму ідзіце і можаце на мяне даносіць. Это про тое, што нягледзячы на все складанасці гэтага шляху, былі рэчы, якія нас грэлі і падтрымлівалі. Калі мяне запытваюць, што мяне падтрымлівала, я першае, што прыгадваю, это якраз сяброўства і Марфа ў тым ліку. Таму вось лірычную частку на гэта можа быць спынем, для нас это вельмі важна. Да, мы можам шмат успамінаць. Так, может быть, хутка распавядзем пра тое, чым мы займаемся, пра нашы планы, і перайдзем ужо да пытанняў. Добра. Пра нашу справу. Мы працуем в сваіх праваабарончых арганізацыях. Я в праваабарончай арганізацыі Human Constanta. У меня есть новыя тэмы, які мяне турбуюць. Гэта тэмы турэмнай рэформы, гэта тэма дапамогі людзям з сіндромам алкагольнай залежнасці ў Беларусі. І я зараз вельмі шукаю валантэрскую падтрымку. У меня есть анкета в запрашэнні ордэн белого слона, каб дапамагаць з гэтым. Таму, калі хтосьці будзе гатовы, буду вельмі рада. Гэта кратка пра сябе. Марфа. Калісьці Наста паабяцала, калі мы былі ў калоніі, што мы разам папрацуем. Вось, я вось нагадала зараз тебе пра гэта. Ну, ордэн ты ўжо падалася, да? Я працую ў праваабарончым цэнтры «Вясна». Я зараз займаюся ўсім. Любыя нейкія звароты па дапамогі, але ўсё ж такі я сканцэнтравалася зараз на тэмах палізняволеных, адвакацыі, тых, хто яшчэ знаходзіцца у турмах, бо я паабяцала дзяўчынкам на развітанне, што я буду казаць пра тое, што для іх зараз важна і наколькі яны хочуць хутчэй апынуцца на свабодзе. І апошняе, з кім я абдымалася непасрэдна перад вызваленнем, гэта была Іра Мерхель, якой споўнілася 70 год, і вось яе вочы, яны стаяць перада мной, і пакуль яна будзе ў зняволенні, я, так скажем, гэта моя такая ідэя фікс, і я працую і раблю ўсё, што я магу зрабіць асабіста, ці да кагосьці звяртаюся, каб хутчэй вызваліліся жанчыны. Да, хтосьці мне там казала, чаму не мужчына. Не, мужчынамі таксама займаюся, але бачыце, жанчыны для мяне гэта ўсё ж такі ў першую чаргу, таму што гэта былі людзі, з якімі я была побач, у тым ліку шмат гадоў, на жаль. І я займаюся, мабыць, як усім, што я лічу важным, што зараз патрэбным.
все ж таки больш палізняволенымі, але мяне турбуе ўсё і турэмная нейкая рэформа і пра тое, што будзе далей адбывацца і што адбывалася, што нам з гэтым усім рабіць. Там, ну, я, на жаль, там ніякая не ваўшэбніца, не маю вось гэтых адказаў простых, няма простых адказаў на цяжкія пытанні, але я за першую чаргу я думаю пра чалавека, пра нашага беларуса ці беларускі, што хвалюе іх зараз і што мы можам рабіць, каб хоць трошкі палепшыць тое, што ёсць зараз. І калі я выйшла, у мяне былі такія планы Наполеона, мне казалось, я настолькі была заражана і казала, што ўсё зараз, пасля таго, што мы ўжо перанеслі, мы зможам зрабіць шмат чаго, то зараз я так трошкі так уже трошкі спакайней на ўсё гэта гляджу і разумею, што я вырашыла, што я буду вельмі кропкава дапамагаць, так стэп-бай-стэп, таму што вось гэта все агульныя мэты, гэта толькі нешта агульнае. А вось калі ты замест таго, каб казаць і дапаможаш сёння хоць аднаму чалавеку, гэта будзе ўжо вынік, і гэта вялікі вынік. Вось таму трэба вось рабіць зараз хоць штосьці для кожнага з нас і тых, хто знаходзіцца і за кратамі ў Беларусі. Дзякую табе за твою працу. Дзякую вам за ўвагу. Я прапаную, ўжо 7 гадзін, якраз перайсці да пытанняў і будзем вельмі рады. Леонид, калі ласка. Я хотел подяковать вас, ответить за то, что вы вернулись в правооборону. Это вельми важно. Так само я хотел подяковать вас за то, что вы не молчите, находите в себе силы рассказывать про то, что вам пришлось пережить. И как не утомлять пытанием просто у обеих запытаюсь. Якое питання після визволення вам ще не задали, на яке ви хотіли відказати? Дякую. Дякую. Складанае пытанне. Мне падаецца, што столькі всего запытывалі, што дастаткова цяжка штосьці падабраць. У тебя есть варыянты? Насамрэч, гэта пытанне шмат каму задаюць, я ўжо чула пра гэта пытанне на сустрэчах. Ты готовая была? Я все-таки думаю, можа я там недакладна адкажу на гэта пытанне, але я вельмі мала пытанняў ўсё ж такі, якія задаюць не пра тое, што ты палізняволены, а пра тое, што ты чалавек. Акрамя гэтага вопыту у нас ёсць яшчэ шмат чаго насамрэч. І гэта вопыт, які мы нікуды не дзенем, але акрамя гэтага мы штосьці любім, штосьці не любім. Мы такія ж людзі, проста як усе. Просто так здарылася, што мы апынуліся ў турме, гэта не дзіва зараз, вось так апынуцца. І вось мне не хапае самых простых пытанняў пра нейкія, пра чалавека, самага простага чалавека. То есть, што там, я там дзяўчынка, якая з Добрыша, нарадзілася Добрыша, а Наста гэта дзяўчынка, якая нарадзілася ў Мінску, такая мінчанка наша. Вось, і мы такія насамрэч вельмі простыя, але з такім непростым досведам. Дякую. Я якраз перадумала, калі Ленін сказаў пра вяртанне в праваабарону, я подумала, што насамрэч, в маёй галаве не было, што мы прыпынілі актыўную, может быть, праваабарончую дзейнасць, мы былі вельмі абмежаваны в ресурсах, але в маім галаве мы абсалютна працягвалі праваабарончую дзейнасць там унутры. І вось это якраз пытанне бы магло гучаць так, ці магчыма праваабарончая дзейнасць унутры в калоніі. І мне падаецца, што в нейкай форме она магчымая, пачынаючы ад формы збора інфармацыі і назірання за тым, што адбываецца, а пытанне людзей, якія побач, і сканчаючы до кропкавых, мы все писали, мы с Марвой шмат писали скаргаў из нейкіх зваротаў для іншых дзяўчын, і это была у тым ліку такая форма нашего праваабарончай дзейнасці, мне падаецца, нават там. Мне кажется, что самая простая форма праваабарончай дзейнасці там, калі ты ў кожным чалавеке бачыш чалавека. Потому что, на жаль, людзі настолькі там забітыя, настолькі на іх ужо вось гэта клішэ грамадскасці, што калі ты кажаш, што ты чалавек, у цябе ёсць там свае жаданні, свае адчуванні, калі ты звяртаешся з павагаю, людзі вельмі мяняюцца. І яны да цябе вельмі добра адносяцца, таму што я, напрыклад, вельмі мала сустрэла некага хейту з боку зняволеных, таму што я ўсіх паважала,
і з усімі размаўляла як з роўнымі мне людзьмі. Не то, што я белая костка, таму што я там блізняволеная, не, мы ўсе аднолькавы ў тых умовах, якіх мы знаходзіліся тады. Ну так, мне падаецца, што мы вельмі задавалі этот стандарт гуманізму і чалавечай годнасці, тлумачылі людзям, што окей, што не окей, як павінна быць. Но я прызнаюся, был адзін момант, калі мне было вельмі складана глядзець вось такой павагай, як на ўсіх. Это был адзін выпадак, это была дзяўчына, праз якую Марфа атрымала 10 сутак шыза, потым она апынулася ў маім атрядзе, і я на яе кожны раз глядзела, і проста мне было цяжка дараваць вось гэты учынак яе, але в нейкі момант я подумала, што это же прыклад таго, як не варта рабіць, прыклад таго, якой я не хачу быць, і я стала на яе глядзець з такой пазіцыі, і меня трошкі папусціла, але нейкая вось такая частка злосці на яе у мяне заўжды прысутнічала. Але мы з ёй потым размаўлялі, я яе прабачыла, і яна пачала мне адкрывацца, і там вельмі шмат праблем у чалавека. І гэта было цікава, таму што гэта той чалавек, які мне пасадзіў шыза, але потым яна ўсё ж такі, мы прыйшлі да нейкіх такіх высноў, і нават з ёй мне атрымалася усталяваць нармалёвы кантакт, і я трошкі так жалела, таму што шмат было праблем у гэтай дзяўчынкі, на жаль. Не ад добрага жыцця яны пагаджаюцца на такія ўсё ж такі ўчынкі. Згодна. Прабачым ёй. Так, супер. Прабач. Будь ласка, потім. Політв'яжен Олександр Бахко. У меня такое питання до вас, як до правоохоронців. Сьогодні шмат доказів знаходиться у Європі, в безпечних країнах. Дмитрий Шенгизы. Он начальник оперчасти, и он спокойно находится. Ці вам відомо, що тут відбувається. І так само зараз у Швейцарії знаходиться Юрій Гаравський. Він доказав, якби були докази одразу, він сам признався. Він був до забойства, разом со всеми остальными был до забойства Юрия Захаренка и остальных так само. Ті вам відомо, що і ці з цим, що буде робитися? Ну, я, может быть, почну з того, що ми, на жаль, не можемо займатися усім. Да, наприклад, в полі моєї спеціалізації не уваходить там переслід людей, універсальна юрисдикція, нейкая такая частка. Это важная праца, якими займаються певні органи, і мене, на жаль, вельмі мало про це інформації, я не можу тут щось. Я про першого чоловіка не чула ніколи, тому я не беруся нешта там каментаваць, тому що треба все ж таки больш шчыльна глядзець, што там за справай і сапраўды што рабіў гэты чалавек, а наконт другого чалавека ў Швейцарыі, наколькі я ведаю, зараз ідуць суды па ім. І я думаю, што швейцарскі суд вызначыць добра, што з ім рабіць. Я, мабыць, неяк добра гляджу, я не ведаю насамрэч, наколькі добры швейцарскія суды, але наколькі яны добры ўсё ж такі у тэме правоў чалавека, я думаю, што яны вельмі добра і грунтоўна падыдуць да таго, што рабіць з гэтым чалавекам. Гаравскі вельмі вольна себе поводить, и даже с нашими белорусами, так всем ведомая Ольга Плосковская, он на ее питании нагло поводит себя. Мы не можем поуплывать на поводины інших людей, пожалуйста. Правооборонцы, это да. Но я могу только сказать, что дрэнна поводит себя нагло, калі ласка, не паводзьце себе так болей. І будем спадзявацца, што будуць правыя механізмы. Таму што ўсё ж такі ў Швейцарыі працуюць законы, працуе суд, і я думаю, што калі яго паводзіны не будзе адпавядаць заканадаўству той краіны, то ён усё ж такі неяк так, яму скажуць, ці да адказнасці прыцягнуць. Гэта ўсё ж такі краіна, у якой тэма правоў чалавека вельмі высока паднята, і я веру, што яны змогуць вырашыць гэта пытанне. А Дар'я? Я хотела спытаць про выступ правоабарончую дзейнасць, якую вы вялі, знаходзячыся ў калоніі. Я читала ваше інтэрв'ю і Марты, і Насты на Зеркале, напрыклад, вялікія гутаркі. І то, як вы апісваеце характар узаемаадносін свайго Марфа з аператыўнікамі, гэта вельмі, скажем так, незвычайна.
мы не чули ничего подобного ни от мужчин политзневольных, ни от женщин политзневольных. Складывается такое вражение, что вы могли прийти до их там, попросить неких лепших умов для політвязнів. Як это вовремя відбувалося, тому що, наогул, мы трошки ведаем, что у таких людей что-то просить, не отдаючи ничего взамен, як бы немагчыма. Вот расскажите больше про что это было, что это были взаимоотносини, тому що ніхто із женщин політзневольних не розповідає. Ось вам дали можливість зустрітися, убачити на 10 хвилин. Мой муж знаходився у зневоленні, я повірити не можу, каб йому там дозволили таке з іншими політвязнями. Опишите гэта, што гэта было. Ну, может быть, я пачну, а ты працягнеш. Ну, варта разумець, што мы вельмі па-рознаму адбывалі пакаранне. У нас былі розныя установкі дачынення да нас і мадэлі паводзінаў адміністрацыі дачынення да нас. Там, умоўна, там большасць дзяўчын ад політзняволеных мелі магчымасць спатканняў, мне адразу забаранілі іх катэгарычна. Там да кагосьці маглі прыходзіць адвакаты, адвакаткі, мне катэгарычна адразу забаранілі. Да? І вось гэты адразу падыход розны, ён как бы ўплываў і на сам контакт з камунікацыяй. Моя стратегія была якраз максімальна пазбегаць, і я вельмі мала з імі кантактавала, наколькі это было магчыма. Яны прыходзілі самі, перыядычна чапляліся, але не выходзілі. Наконт вось гэтага моманта, калі нам далі сустрэцца, гэта ўжо іх унутраныя гульні зноў жа на развітанне. Это адбылося за 1,5 месяца да нашего вызвалення, і гэта хутчэй как бы мне падаецца, што канкрэтна гэтаму супрацоўніку вельмі было важна, каб мы как бы выйшлі з добрым пра яго ўражаннем. Ну вот это мне так падаецца. Я не скажу, што яго моцна атрымалася зачынне да мяне, але тым не менш как бы такая спроба была. Ну, потому что именно гэты чалавек мяне в ПКТ пасадзіў, в прынцыпе, таму зразумела, што не вельмі была распалажана да яго. Но гэта вот такая частка. Но это моя пазіцыя просто таму, што мне правда было некомфортно, мне часто было страшно, я правда не хотела в ШИЗО, и я разумела, что любая размова могла обернуться, и я не адчувала в себе такой суб'ектнасці там дастатковай. Мне здаецца, у Марка была трошки іншая гісторыя, может быть, ты якраз Ну патлумачыш. так, ўсё ж такі жаночыя турмы яна вельмі адрозніваецца ад мужчынскіх. І, напрыклад, як у нас было папярэдне, я ведала, што Класкоўская, яна спрабавала зрабіць нейкі такі прафсаюз палітвязняў, якія будуць і весці нейкія размовы з адміністрацыяй, каб дамовіцца, каб пра нейкія выпадкі, каб там паведамлялі, які ўчынак ім не падабаецца, каб пазбегнуць нейкага пакарання ці яшчэ нешта. Вось і гэта я ведала, калі я прыехала ў калонію. І потым ка мне заўсёды было шмат увагі. Заўсёды. І ў СІЗА, і губазік, таму што вось людзі, якія такія больш публічныя, гэта заўсёды так. Ты ў цэнтры ўвагі. І калі я з імі размаўляла, я заўсёды казала пра тое, што я думала. Вось, напрыклад, калі там яны мне, я ніколі не прасіла за сябе, але калі яны мяне выклікалі, такого не было, каб мы прыйшлі самі. Гэта таксама для мяне там лічылася, што гэта такое так не рабілася. А хто гэта рабіў, гэта было так не вельмі добра. Але калі яны там прыходзілі ці выклікалі, то я, например, казала: слухайце, навошта вы яе садзіць у ШЗ, колькі можна там, яна там, у яе там дрэннае здароўе ці яшчэ штосьці, ці навошта вы там садзіце людзей уже у сталым узросце ці яшчэ штосьці. І вось я ім просто пра гэта казала. І потым я пачала таксама казаць пра тое, што давайце, слухайце, калі у вас ёсць пытанне па камусьці, так, калі ён там неяк сябе паводзіць, чаму вы не спрабуеце нешта там сказаць гэтым чалавеку? Навошта вы адразу караеце ШИЗА ці яшчэ чымсьці? Чаму вы не кажаце: слухай, перастань там вельмі чутна казаць вось пра гэта, і мы цябе не будзем там да цябе неяк там ужываць гэтае пакаранне. І вось я шмат пра гэта казала. І казала: хопіць, давайте вось тут там перастаньце, таму што там, напрыклад, калі там нас зацяжарыла дзяўчынка, я таксама казала: вы разумееце, што она цяжарная, трэба карацей, я вось заўсёды просто казала тое, што павінна хтосьці казаць, што вось гэта не трэба рабіць, вось гэта не трэба рабіць. Калі нас тут пасадзілі, я таксама казала: што вы робіце, навошта вы яе садзіце, што яна робіць, я не разумею там. Калі яна там ціхенька себе паводзіла, хадзіла там. Я аператыўнік потым шмат увагі на мяне звяртаў. І насамрэч яшчэ трэба разумець, што здесь з 25-го года у іх змянілася адносіны да нас, таму што яны пасля таго, як вызваліўся Ціхановскі, яны пачалі думаць, што калі ён ужо выйшаў, што нешта адбываецца, таму што яны все верылі, што ён будзе сядзець вельмі доўга, што ён не выйдзе з гэтай турмы. І я бачыў, як яны пачынаюць разумець, што нешта адбываецца, і што гэтыя людзі, якія сёння сядзяць тут,
могуць заўтра апынуцца дзесьці ў Еўропе, дзе іх будуць прымаць давольна на высокім узроўні, і яны будуць нешта казаць. І гэта было асабліва напрыканцы 25-го, когда Маша выйшла уже, яшчэ хтосьці. Нават мяне ўжо выклікалі супрацоўнікі, пачыналі мне такія рэчы казаць, што я разумею, што яны пачынаюць так перабывацца у паветры, што яны разумеюць, што я хутчэй за ўсё хутка выйду, і ім трэба неяк апошні вагон ускочыць і нешта такое сказаць. Да ты што, да мы ж адразу казалі, што ты разумны, нармалёвы чалавек, ну мы не паразумеем, што вось так апынулася. І вось гэта сустрэча з Настай, я таксама лічу, што гэта для таго, каб все ж такі неяк загладзіць усё тое, што адбывалася дрэннае. Вось, і, напрыклад, у 23-м годзе ці ў 24-м аб гэтым нават марыць нельга было. І я ўсё ж такі спадзяюся, што зараз таксама больш добрыя адносіны дзесьці. Тыя, хто хочуць усядзець на двух стульях, яны падумаюць, ці караць, ці не караць, ці трэба прыніжаць гэтага чалавека, таму што яны не ведаюць самі, што будзе заўтра, і дзе гэтыя людзі апынуцца, і што яны будуць казаць пра іх. Вось, гэта, ну, в тым ліку гэта страх. Вось такое пытанне, што рабіць, дзе межы ілюстрацыі? Вось калі зменіцца сістэма, адны кажуць, што трэба ўсіх пакараць гэтых лукашыстаў, там, іншыя кажуць, што не, трэба усім выбачыць. Вось дзе вось гэтая мяжа, каб не было грамадзянскай вайны, каб не павялічваўся ўплыў Расіі, каб гэты рэванш не адбыўся, таму што, ну, калі усіх вось выбачыць, так яны будуць рыхтаваць, мабыць, рэванш. Вось дзе, як праваабаронцы, ну, што вы скажаце на гэты конт, дзе гэтая мяжа праходзіць? Жарты про ілюстрацыю, да, у нас актуальна. Але гэта, я хочу падкрэсліць, што гэта толькі маё меркаванне, і ўсё ж такі разумееце, што гэта цяжкае пытанне. І калі я гляджу, як людзі, ну, абмяркоўваюць, мне становіцца трохі страшна, наколькі лёгка яны могуць караць і могуць судзіць. Для мяне гэта самае цяжкае. Як можна вось адсудзіць, ну, гэта, для мяне гэта вельмі цяжка. І я не хочу, каб гэта адбывалася вось так агулам, некім абухом, вось так. Гэта страшныя рэчы, таму што мы на сваёй шкуры ўжо зразумелі, што такое, вось, калі цябе вось, там, лес рубяць, щепкі ляцяць, вось мы гэтыя вось маленькія щепкі, так? Калі вось гэта такія вялікія нейкія змены адбываюцца. І я лічу, што гэта кропкава, вельмі індывідуальна падыходзіць. Як, бачыце, хтосьці кажа, там, што гэта як пухліна ракавая, якую трэба выразаць. Але ёсць такая хірургічная, калі мы вельмі акуратна, вельмі кропкава выдаляем гэту пухліну, так, чтобы нікоім чынам не задзець нейкую побач жывую тканіну. І я ўсё ж такі думаю, што ў першую чаргу трэба асудзіць саму сістэму. Гэта вельмі важна. А потым ужо разбірацца з людзьмі, з іх укладам у гэтую сістэму. І зразумела, што гэта таксама беларусы. Гэта вельмі страшна, калі адбываецца вось такая вось расколле сярод беларусаў. Але вось і яны, і я, мы ўсё ж такі беларусы. І нам прыйдзецца жыць у адной краіне. Мы не будзем іх выганяць з краіны, як яны гэта робяць з намі, таму што гэта супраць правоў чалавека. І мы будзем лепшыя, чым яны, каб паказаць, што ёсць іншае, і гэта больш пра жыццё і пра будучыню. Дзякую. Я могу сказаць, што у мяне няма гатовых адказаў. Для мяне сапраўды пытанне ілюстрацыі вельмі складанае, комплекснае, і грамадскага прымірэння у мяне няма хуткіх адказаў. Мне вельмі адгукаецца тое, што кажа Марфа, бо мы разумеем, што ёсць стандарты правоў чалавека, якія павінны працаваць для ўсіх. Неважна, што гэтыя людзі рабілі, што адбывалася. І я нават в калоніі часам казала супрацоўнікаў, я зраблю все, каб, калі што, вы ніколі не патрапілі в такія умовы, в якіх былі мы. І для мяне гэта важна, каб стандарты правоў чалавека працавалі і працавалі для ўсіх аднолькава. І нават калі это будзе нейкая працэдура, там не павінна быць такой бездапаможнасці, якая была ў нас. Да? Это павінна быць нармальная, прававая, зразумелая працэдура з магчымасцю бараніць сябе, прадстаўліваць доказы з індывідуальным падыходам і без такіх наступстваў, не так, як сапраўды это адбывалася з намі. А хто павінен рабіць ілюстрацыю? Грамадства, дзяржава, нейкія органы, Ну, створаныя камісіі, хто?
Я, на жаль, не спецыялізуюсь на гэтым пытанні. Ёсць пэўны ўжо гістарычны досвед, які можам вывучаць, паглядзець. Я бы не хацела займацца гэтым пытаннем зусім ніколі, напрыклад, просто таму што мне іншыя прыярытэты, іншыя цікавасці, але ёсць нават мінімальныя міжнародныя стандарты, што гэта можа быць. То бок гэта не павінен быць дакладна самасуд, дакладна не павінны быць. Досвід французскай рэвалюцыі Робеспьера. Это вельмі вот гістарычны досвед, які паказвае, які не павінен быць. Мы можам такі досвед глядзець, як у нас не павінна быць, але это сапраўды вельмі складанае публічнае пытанне. Там ёсць праабарончы аспект, але напэўна мы вот з Марфай его подсветілі все, што мы можам пра гэта сказаць. Я просто думаю, што гэта павінны рабіць людзі з вельмі халоднай галавой, вось усё. Таму што эмоцыі, ну я разумею, чаму яны ёсць у людзей, потому што ну усе мы траўміраваны, у всех у нас тое, што вы знаходзіцесь, напрыклад, у міграцыі, гэта ўжо такі боль наш, так, але у такіх справах эмоцыі ніколі не рабілі добра. Таму што і ёсць все ж такі прававыя інструменты, якія дапамагаюць дасягнуць мэты, вызначыцца, і гэта трэба рабіць все ж такі людзям, якія маюць нейкую экспертызу, а таксама не трэба зноў нейкі ровар гэты новы рабіць, таму што трэба паглядзець, што было ў гісторыі. Гісторыя заўсёды цыклічна, і што атрымалася добра, а што атрымалася як калісьці ў Францыі. Рад бачити, що 5 місяців. Так само 5 месяцев, да, вызволения? Мы побачили, там, у бусики в лесе, коли жили. А ось у меня такое питание, несколько разов уже до нас. Несколько разов казала, ну, Марфа казала, что ПКТ это нечто было страшное. То есть я просто выходжу з досвіду п'ятнашки, да, з свого персонального досвіду. У нас сирот політичних, да, ПКТ это класс. Типу, на працу не ходишь, да? На працу не ходишь, можно побыть сам нас, спокойно почитать по это. И, ну, конечно, физично это давить, але ментально это было значно легче, чем в жилке. То есть у вас інший досвід, да. Чому так? Есть одно принциповое адрозненне, которое, мне падаецца, вырашала і в моим выпадку. Это пытанне жаночых колоний. Мы в ПКТ сидим одни. Я сидела паўгады одна, и для меня это было самое складанае, потому что у тебя адбываецца шмат всего, у тебе няма магчымасці паговорыць, спусціць это кудысьці, і гэта простое, что мне было больш за ўсё напэўна ціснула на псіхіку, і ёсць міжнародныя стандарты, якія кажуць, што самотнае зняволенне больш за 15 сутак гэта катаванне. І я сапраўды гэта адчула на сабе, гэта, ну, вот мне падаецца, што вось в гэтым аспекце, і вот это асноўная асаблівасць, тому што в мужчынскіх калоніях яны все ж таки сидять по двое, по трое, там, ну некая колькасць. По-розному я з 4 месяців в 1 месяц. Ну, да, я разумею по-рознаму, але, ну, сапраўды у нас это заўжды так, і, ну, вот тое, што, напэўна, да, вот, што я не разумела да таго, як патрапіла сама ў ПКТ. Я могу на гэты конт сказаць, што я могу пералічыць на пальцы 2 рук, колькі жанчын было ў ПКТ. І з іх усе, акрамя Насты і Машы Калеснікавай, паехалі пад 411 артыкуле. І таму, калі Насту змясцілі ў ПКТ, гэта таксама, гэта заўсёды такая чарга шыза, ПКТ 411. Для мяне гэта быў знак, і тое, што яны потом казалі, чаму я так чакала яе вызвалення ў студзені, потому что гэта, ну, верагоднасць, вялікая верагоднасць 411 артыкула. Я бы задавальненнем з'ехала на рэчыцца. Толькі две жанчыны пазбеглі, пройдзячы ПКТ, гэта Маша і Наста, і то, я думаю, што на гэта паўплывала вызваленне, і, мабыць, калі б Насту не вызвалілі ў сакавіку, верагодна, што яна могла паехаць у Рэчыцу. Ну, я, по правде, была готова, мне настолько поддостали супрацоўнікі в Гомелі, что я такая, ласка. Ну да, но это было бы цяжэй, але, ну, это відавочна, там была гісторыя, што адміністрацыя калоніі вельмі стала сябраваць з супрацоўніку Базіка, яны разам прадумалі стратэгію вяршэння да нас, і гэта моцна на нас уплывала, і мне падаецца, што вось гэта как бы такі адбітак быў, але мне, ну, за месяц да вызвалення з ПКТ мне прыйшлі і сказалі, у тебе ёсць далі 2 варыянты, да, альбо ШИЗО ПКТ 411 і Рэчыцца, альбо ты там с нами пачинаешь размаўляць, супрацоўнічаць часам, ну, типа, такого нічога морального не попросим, но ты... И это был выбор поміж там, я хочу забить свое здоровье и не хочу забить свое здоровье, но это выглядало приблизно так. И калі яны прыйшлі за отказом, первое, что я спытала, так, а калі вариант 2, это колькі ШИЗО? Ну, потому что, ну, ШИЗО это самое, как бы, тяжкое физично и психологично. И яны такие, да ладно, мы как бы не хочем такий вариант, что вы одразу починаете. Ну, короче, это была вельми дивная размова, то бок, и он такие,
а вы что, вы так здивлені, нібито ви не чекали, що я прийду з таким. Ну, це про те, що це те, чим на нас тиснуть, але я, правда, в який момент уже хотіла наречитися більше все на світі, просто тому, що мені було вельми, ну, тяжковато в певний час. Ще питання? Там була у когось рука, так, будь ласка, так. Марко, вы сказали, что коли шли выпускать політичних, то ставлення до політичних у колонії змінилося. То бок супрацовники, вони бояться того, що їх можуть тут у Європі, ну, їх не допустити. Короче, мне здається, що коли правоохоронці будуть систематично, методично доносят до европейцев вот эти списки, навіть тих, хто там же сидит в колониях, как их сюда не пускали, то это полегчить ставление до політичних там. То есть это реальная можливість как бы допомогти людям. Але яны і так не поедут, потому что Другие будут бояться выпустить. Бояться спису невыездных? Остальные, ну, есть такие твари, которые, которым ничего не помогут. Ну, это садистские схильности такие были. Остальные будут уже надо догадаться, вельми так. Потому что вот некие тут приехали в Европу, отживают себя не кепска. Остальные глядят, так мы можем все что угодно зробити. Нас Европа прийме. А когда они будут ведать, что не примет, когда они это будут ведать, то это ну, реально поможет. я думаю, что на іх больше ўплывае не то, што яны не могуць прыехаць у Еўропу. Я, мабыць, нават не чула, каб там хтосьці, ну, можа, яны дзесьці скардзяцца пра гэта. Я думаю, што іх больш турбуе вось гэта турбулентнасць нашага часу зараз. І яны не разумеюць, у іх павінна ўсё быць проста. Калі ім кажуць, што мы ворагі, што трэба нас катаваць, што трэба нас зняволіць, а зараз пачынаюцца нейкія таргі, і нас вызваляюць нават тое, што, напрыклад, я не даседзела 9 год, 8, господи, я уже не ведаю, колькі, які год, 8 год, то яны не разумеюць, а што будзе заўтра, з кім дамовяцца, хто прыедзе, кім я буду, напрыклад, праз год ці праз 2. Яны пачынаюць думаць, а яшчэ я лічу, што вельмі паўплывала тое, што яны все лічылі, што Расія хутка зможа заняць Украіну, вось гэты Кіеў за 3 дні. І зараз цягам часу, калі яны будуць бачыць, што Расія буксуе, і што Расія, ну, зараз там Кіев наносіць удары і па тэрыторыі Расіі, у іх таксама пачынае нешта па-іншаму. Яны пачынаюць разумець, што мір ўсё ж такі вельмі такі складаны, і яны не ведаюць, а што будзе заўтра. А з кім мы будзем сябраваць? А хто будзе вось гэта жанчына, якая сядзіць перад намі зараз за тэрарыстычны нейкі артыкул, а куды заўтра скажуць? Яны скажуць, што будзеш міністрка здравааховы, да? Так, вось таму я лічу, што вось гэта турбулентнасць для іх больш, яны не разумеюць. І нават яны не разумеюць, і вось гэта тое, што я чула. Яны не ведаюць, ці не апынуцца яны заўтра самі за кратамі. Калі гэта сістэма пачне жраць, ну, вось яна вось гэты хвост, як у змеі. Яны не ведаюць, яны баяцца нават іншых супрацоўнікаў. Губазік баіцца КДБ, КДБ баіцца Губазіка. І вось я бачу, што яны не ведаюць. Калі там займуцца мусам і пачнуць там некую таксама ачыстку. І калі вы ведаеце, што, напрыклад, той жа Слідак, які пасадзіў Тутбай, зараз сядзіць за кратамі. І мы ведаем шмат такіх выпадкаў, калі гэтыя людзі, якія рабілі. І наколькі мы ведаем, сістэма вельмі часта людзей, якія рабілі вось такія непатрэбствы для таго, каб яны не сталі сведкамі, як гэта адбывалася, она таксама іх пачынае караць. Можно я трошки додам? Может быть, это не просто отказ, но это тема, якую мне вельмі важно поднимать, и я все марила, что, может быть, хтось з медыа пагадзіцца про это зрабіць асобны даследчы матэрыял. Мне было вельмі цікава назіраць, як у прынцыпе в жаночай калоніі мяняецца стаўленне до нас палітычных зняволеных, і я спрабавала шукаць на гэта адказы, і я вот краткімі сваімі высновамі, может быть, зараз подзялюся. Як гэта іх выглядала? Там 21 год, прыязджаюць першых некалькі чалавек, там, Катя Андреева была 4-я, да, которая приехала. І што адбывалася? Першых некалькі месяцаў
адміністрацыя калоний просто не разумее, што з імі рабіць. Да іх няма ніякага асаблівага стаўлення. Адбываюць пакаранні роўна так же, як все астатнія. А потым відавочна прыходзіць нейкая разнарядка сверху з дэпартамента выканання пакаранняў, і іх пачынаюць вельмі моцна прысаваць, в якой форме звычайна. І рапартамі падгаворваюць працоўных дзяўчын, які супрацоўнічаюць адміністрацыі, вельмі жудасныя рэчы. Там нават начальніцы атряда льюць воду самі там на коўдры, аператыўнікі заварочваюць барані рог гэтай ложкі. Ну, то бок там сапраўды адбываецца вельмі страшная рэч. Ты прыходзіш, ты зранку прачынаешся, не ведаеш, што цябе сёння папінае, ты не ведаеш, ці знойдзеш ты лязо ў кішэні, і это сапраўды страшны быў перыяд, калі вось такой травлі вельмі сур'ёзнай. І потым адбылося што? Раптам людзі пачалі вызваляцца, казаць пра гэта публічна. І тут яны апынуліся паміж двух вагней. З аднаго боку дэпартамент выканання пакаранню ці хтосьці, не ведаю, губазік, хто ім кажа рабіце так, а з іншага боку ёсць публічны грамадскі рэзананс, который на іх таксама так ці інакш уплывае. І яны такія так, а што ж рабіць? І яны как бы мянялі патрошку форму, стала менш вось гэтага гвалту на ўзроўні саміх зняволеных, яны перайшлі больш да формы самі, там пішуць рапарта, часам сажаюць чыза, штосьці робяць. І потым пра пытанне пра невыездныя, памятаю, што в калоніі было супер такія плёткі хадзілі: а, кагосьці з калоніі не выпусцілі за мяжу, он паехаў на нейкую канферэнцыю. Мы такі: каго же? А потым выно, што это начальніка калоніі не выпусцілі. І для мяне это так было смешна, таму што я думаю, няўжо вот ён, будучы начальнікам калоніі, сажаючы нас в ШИЗО, не разумее, што ён будзе в спісе невыездны. Для мяне это было здзіўленне, што это кагосьці здзівіла. Ну, сапраўды. І, ну, как зараз новы начальнік калоніі, мне вельмі цікава, што сталася з мінулым, таму што на камісіі, калі ён выносіў на ПКТ, он сказал, што моя праблема в тым, што я не прызнаю віну в гэтых рапартах. І его это турбавала. І я подумала, так, чалавек сам себе ўжо карае, калі он задаецца такім пытаннем в прынцыпе, так? То бок там сістэма адбывалася. На момант, калі я прыехала в калонію, такой жесці ўжо не было. І калі б не было установку губазіка, я бы і в ШИЗО, магчыма, ніколі не патрапіла, да? Но яны абмяжоўвалі інакш, спатканнях абмежаваць, там, кагосьці перадачках, кагосьці вот з адвакацкай сувязі, карэспандэнцыю абмежаваць, то бок, ну, вот такія захады. І, в прынцыпе, з цягам часу нам станавілася зразумелі, может быть, трошкі лягчэй, але в цэлым апошнія, мне падаецца, год в калоніі, там было іншы тренд, да? Там прыйшлі новыя рэжымнікі, новыя аператыўнікі, яны самі вельмі ужестачалі рэжым. І там ёсць некалькі людзей рэальна з садыцкімі схільнасцямі, которые робяць кепскія ўмовы для ўсіх, не толькі для палітычных. Но и при этом есть тренд, что на моих вачах шмат супрацоўнікаў, там человек 5, они реально зрабілі на нас кар'еру. Они реально складалі шмат рапартоў, і он там с молодшего лейтенанта становится капитаном вельмі хутка. Там человека, который сымитировал смерть моего пса, его перевели зараз в департамент выканання пакаранняў вось год тому. Да? То бок люди сапраўды на нас з одного боку рабілі кар'еру, з іншого боку вось спрабавалі знайсці нейкую мяжу паміж того, што іх абавязваюць рабіць сверху, і нейкіх магчымых наступстваў потым у выглядзе пераследу, абмежавання выездных. То бок это вельмі складаныя механізмы, большасць з іх размаўляюць вельмі прымітыўна, сапраўды, і не трэба думаць, што там нейкія шматузроўневыя стратэгіі. Мне яшчэ падаецца, што ўсё ж такі у іх ёсць у саміх забарона выязджаць. Напрыклад, там на яны все в Абхазію ездзяць в адпачынак, як чалавек меркавання. На Беларусь-Калі зараз была забарона. Я думаю, што калі ты працуеш вось у такой закрытай сістэмы, таксама, каб ты там не з'ехаў, а то цябе завербуюць, ты прыедзеш і будзеш са зняволенымі. Ну, в калоніі супер недахоп кадру. У іх вельмі моцна цікучка, асабліва ніжэйшая персанала. Ты ідзеш без адукацыі, атрымліваеш па 2000 заробак, і то они не могуць набраць гэтых дзяўчынак. Просто таму, што это вельмі складаны графік, умоў працы, вельмі таксічны асяродак і сумнеўныя наступствы ў выглядзе невядома чаго. Таму как бы паказвае, што любая пагроза такая фонавая, она можа працаваць не на карысць гэтай сістэме. Я могу адказаць. Мяне выклікалі ў чарговы раз у будынак адміністрацыі, дзе прыехаў прадстаўнік губазіка і быў мясцовы аператыўнік, і яны пачалі, і вось яны штось там такое было цягамоцнае, яны што казалі, а потом яны кажуць: а ты ведаеш, што Эрык памёр? Вось, а Эрыка я вось якраз таксама гадавала ў прытулку, і потым вось сплавіла мне. І я думаю, я кажу, да вы што? Ён кажа, так, памёр, вось навіна была, там дзесьці ў інтэрнэце мы прачыталі. І я яшчэ казаў: слухайце, калі ласка, не кажыце ёй самі, потому што яны такія былі як вампіры, ім вельмі вось, калі нейкая дрэнная навіна, яны прыйдуць і пачнуць. Я вось разумею, наколькі Насця гэта было важна, ну, Эрык, і наколькі гэта навіна, калі ты знаходзішся ў зняволенай, цяжка. І я нават іх папрасіла ёй не казаць, тому што я разумеў, што я павінна дабегчы да фабрыкі, дачакацца перапынку, і лепей яна ад мяне даведаецца, як
чалавека, якога з якой як калі яна там эмоцыі нейкія праявіць ці яшчэ нешта, я магу яе там абняць там. Да, мы парушалі ПВР, мы регулярно абдымались, там штосьці рабіць. Я нават іх папрасіла, каб яны не казалі, каб я гэта сказала. Вось я такая дурная, прыйшла на фабрыку, шыў, думаю, боже, як мне зараз Настя казаць, каб ёй так маральна цяжка. І я пайшла, вось, кажу, Настя, вось я гэта сказала, мы там неяк з ёй пасумавалі, вось жылі з гэтым, што Эрыка няма ўжо. Потом апынулася, што, дзякуй Богу, жывы, і гэта все было нейкі... Навошта, я не разумею. Гэта такая проста западлянка. І, канешне, Настя паверыла, тому што прыйшла, што я ёй пра гэта паведаміла. Мабыць, калі б ёй паведаміла пра гэта аперацыйнікі, яна пусть так махнула. Я, может быть, больше контекста еще задам про то, что яны же шукаюць у всех слабое место, і Губазік сапраўды, яны мяне вельмі не любілі, яны казалі, мы тебе не разумеем, пра што ты, навошта, чаму. І яны вот просто часам любілі нас спінаць, і яны там часам пагражалі маёй маці, казалі, мы ведаем, что она ездит за мяжу, с кем она сустракаецца, мы не сажаем толькі праз узрост. На что я казала, слухайте, у меня няма спатканняў, я злосніца, у меня 1 звонок на месяц, у меня там рэдкае ліставанне, я нічога не ведаю. Яны зразумелі, што гэта не працуе, і думалі так, какое ж у меня может быть слабое место. И, конечно, собака відавочна это той, што яны разумелі, што это моё слабое место. Пёс в Чехии, яны не могуць за нічога зрабіць, яны вырашылі сымітировать яго смерць. Это был не одна размова, это была прадгісторыя. Месяц аператыўнік мой, который был там в кабинете, вось при этой размове, он приходил до мяне праз дзень и казал, а что там твой пёс еще не помер? Что, пса любишь больше маму не вывезла, а пса вывезла? Ну, вот, и все такие размовы, он мне капал на мозги, а я маці пишу листы, мама, что за Эриком, ты все нормально с Эриком? Так атрымалась, там нейкая информация хутка не доходила, она не отказывая. И тут адбываецца вось гэта вся рэч, но у меня фонавы недавер усё роўна было, хоць там плачу, шью, гэты дзень, как бы, разумею, переживаю, але фонавы недавер ёсць, і я потом пошла, я пишу маці ліст про то, что мама, маем право на своечасовае гараванне, калі ласка, не хавайце ад мяне, распавядзіце. І на 10 дзён не выпускаюць гэты ліст. Маці атрымлівае ліст, піша дату, калі яна атрымала, і разумее, што 10 дзён. Яна вельмі хутка піша адказ з здымкамі, дасылае тэлеграму про то, што это фейк, Эрик жив. Але за гэты час я паспела дзяўчыны, які все ж таки ходзяць на спатканні, я хадзіла, всех прасіла, кажу, калі ласка, на спатканні попросите у своих родных, там, каб яны давялись про Эрика, вам на звонках в листах казали. И до меня потом 2-3 месяца приходили дзяўчыны и распавядали, что Эриком все добра, комусь нават здымачки родные дослали. Я приехала с карантина, с этапа, гуляю в этапном дворику, и калі ты в карантине, с тобой забаронено контактовать людям с отрядов. И отчиняется окно с другого поверха, с 17-го отряда высовывается Наталья Дулина и кричит: «Наста, Эрик жив!» Зачиняю, хутко убегаю. И это про то, что они спробовали зрабіць горш, но запустилась такая хваля солидарности, я чула себя настолько как бы в таком вельми добрым асяродку людей, які готовы меня падтрымліваць, что я думаю, что все вось гэты іх мэты просто оборваліся. И яны с Марфой нас не разругали, и про іншых людей активизовали, и я доведалася правду, и больше стала здымку про Эрика атрымліваць информацию регулярно. Самая знакомитая собака на Донецке, все ведают. Да, это правда. А ты вышла, его не забираешь? Так, я недавно была в Чехии, как бы я здогадывала, что его там вельмі добрые умовы, але я приехала, сама пераканалася ў гэтым, і яму уже 10 гадоў, і кудысьці переезжаць, у меня пакуль без гэта неупэўненасць свая, мы дамовіліся, што я буду часто приезжаць сама туды, і он там вельмі любіць новых няняў, і яму там вельмі добра, і таму мы вось так будзем перыядычна бачыцца, а потым уже будзем вырашаць. Давайте апошняе пытанне, добра, а то мы каб вас не затрымліваць, канечне. У меня даже 2 пытання, или Катенька. Першае, я звярнула увагу в анонсе, что вы уживаете слово «сяброўства», и хотела запытацца, вы, конечно, ведаеце, что шмат хто описывает гэты досвед як сястрынства, і мне цікава, наколькі унутры калоніі гэтага досведу, наколькі гэта арганічна, як вось прымаецца, уживаецца гэтак далей. Это первое. А другое пытание, ці ёсць вось унутры гэтай карательной системы по обоих боках, я маю на увазе прадстаўнікі этой системы, и тыя, хто уже давно сядзяць, не толькі палітзняволеныя, але наогул, ці ёсць больш-менш рефлексаванае такое разуменне альбо полу такое свядомае, уцямнае разуменне, што гэтая система спадкаемніца коммунистычнага карательной системы, а вось наколькі гэта наогул прысутнічае у свядомасці. Дзякуй за пытанне. Пачнеш ты мне? Слухай, я, мабыць, адразу адкажу на другое пытанне, потому что аднойчы меня провели ў кабінет, у якім быў партрэт Сталіна.
І меня все гэта, ну, я думаю, што там Где это было? гэта было на Антошкіна. І калі я пабачыла, і потым апынулася, такі былі плёткі, што адзін аперацыйны працоўнік, што ён фанат Сталіна. А портрет Дзяржынского во всю Ну, стену Дзяржынскі малит, да? гэта класіка. А то тебя это не здзівіла в кабінеті оперативников, да? Яму я звыкла. А вось тое, што я пабачыла Сталіна, і мне гэта я зразумела, я калі сидзела, і мне такі там не вельмі добрыя пытанні задавалі. Я глядзела на яго, і я ось думала, наколькі ўсё ж таки цыклічна ўсё. Гэта быў для мяне ён, то есть толькі то, што ён там вясел і маўчаў, і на мяне глядзеў, гэта было дастаткова цяжка, насамрэч, наколькі я так маральна вельмі, ну, такая упэўненая, цвёрдая, але калі я ўбачыла Сталіна, я нават разгубілася. Каго Сталіна я ўсё ж таки не гатова была пабачыць. І для мяне гэта дзівацтва такое, я не разумею гэтага. Наколькі, ну, я, калі шчыра, ніколі не чула, каб хтосьці з іх рэфлексаваў на гэту тэму. Я ўсё ж таки думаю, што, ну, Фелікс Дзяржынскі гэта іх кумір. Я лічу, што ён добры чалавек. Таму, ну, на жаль, жалезна Фелікс жыве ў іх кабінетах і зараз. Так я уже забылася про першае пытанне. Про сястрынства. Сястрынства? Ой, ну цалкам, канешне. Я, бачыце, у кожным атрадзе было трошкі па-рознаму. Гэта было залежна ад таго, якія дзяўчынкі там сядзелі, але я ўсё ж таки мела такой некі аўтарытэт, не крымінальны, але такі іншы. Крымінальны таксама, я думаю, з тэрмінам-то такім. Я заўсёды ў атрадзе, мне вельмі хацелася, каб вось мы, я казала, мы ўсе розныя, так, але мы зняволеныя, мы павінны трымаць разам. Я заўсёды рабіла так, чтобы мы былі вось такое адно некай такой вельмі групоўка, якая дапамагае. І гэта заўсёды працавала, потому што, ну, вельмі розныя людзі былі зняволены. Гэта нармалёва, што хтось у кагосьці такое досвед, такое, але калі мы у адной бядзе, яна нас аб'ядноўвае. Я заўсёды так старалася, каб мы былі побач і шмат дапамагалі. А само слово уживаецца? Сястрынства? Да, я не пра праводзіны, гэта зразумела. Клопат і дапамога, а менавіта само слово. Слухайте, ну, мабыць, я не чула, каб прям Я таксама не сястрынства. чула. І нават сястра мы так такого не было. Самое часто все-таки мы, напрыклад, мы называли десятак теорый, гэта было часцей, напрыклад. Тое, што няма ў мужчынскіх, ну, гэта десятак теорый по фуліку. Жоўтенькія, жоўтыя. Вось так яшчэ мы там. Ну, у меня шырэй, я адепт... Ну, Марфа, вот она была адвокатка ўсіх там десятак катэгорый, палізняволеных всем. У меня был трошки іншы ракурс, я вельмі шмат кантактавала з людзьмі непалітычнымі. І меня вельмі цікавілі непалітычныя справы, і зараз мой профіль цікавасці часто непалітычныя справы. І там было для мяне цікава, што нават сябраваць-то не ўсе умеюць. Да? Я заўважыла как навык, калі людзі умеюць сябраваць, яны там сябруюць. Калі яны не вельмі умеюць, ну, хтосьці вучыцца па ходу, хтосьці не вучыцца, это таксама быў такі вельмі розны досвед, але да, вот сястрынствам я таксама не чула, каб мы гэты тэрмін ужывалі, але што нейкія гарызантальныя сувязі наладжваліся і былі часам вельмі моцныя, мацней за все што заўгодна, это факт, но, канешне, прысутнічала, з гэтым ніяк адміністрацыя, а на часам это накіравана разругівалі людзей. І я гэта назірала, і гэта было вельмі крыўдна, што яны нават, ну, разумееш, сяброўства штосьці добрае, трэба за гэтым штосьці зрабіць. Ну, вот нібыта вось такая логіка была, і меня гэта пужала. Это калі вот пра сястрынства казаць. Калі казаць пра спаткаемства савецкай сістэмы, я заўжды пра это памятаю. Мне падаецца, яны зусім не рэфлексуюць ні пра што. Іх задача такая: нам трэба зрабіць так, каб жанчыны не захацелі сюды вяртацца. Вот і в іх галовах на ўзроўні выканання пакаранняў мэта сфармулявана вось так: не там выправіць чалавека, не праявіць іншай цікавасці, не прапрацаваць першапрычыннай злачыннасці, не. Мы вам робім роўна настолькі, каб вы там падвывалі і выйшлі, не захацелі зрабіць. Хаця ёсць куча даследаванняў, якія паказваюць, што это не працуе. Да, што абсалютна людзі в момант злачынства часцей за ўсё не думаюць пра наступствы. А наконт спаткальнасці я хутчэй вельмі часта думала, і я заўжды всем казала в такім ключы, што вот глядзіце, постсавецкая тэрыторыя, возьмите, как адбываюць в турмах. Да нас часто пераязджалі дзяўчыны, якія адбывалі нейкі кавалак часткі, напрыклад, в Расіі, а потым патрапілі ў беларускую турму. І яны ўражваліся кантрасту, і мы праз іх даведаваліся, наколькі можна там все і наколькі у нас жорстка.
І ми цю жорсткість не бачили. Для мене завжди було таке питання, а як так? Ми ж всі вийшли з одної совєтської пенітенціарної системи, но чомусь в Білорусі ось вона така, в Росії вона така, в Україні вот вона така. І єдине тлумачення, яке я для себе придумала, це реально правові норми. Росія і Україна виходили довгий час, но Україна виходить з Росії вже не у Совет Європи. Іх дзейнічая канвенцыя прав чалавека было вельмі шмат скаргаў на мову трымання, Еўрапейскі суд вельмі шмат прымаў рашэння, і там пенітенциарная сістэма вымушаная была сур'ёзна мяняцца. І таму іх там спатканні штомесяц, перадачкі ад каго заўгодна, званкі, працаваць хочаш, працуеш, хочаш не. Ну, типа, да прыкладу, той, чаго ў нас не было і пра што нам цяжка уявіць, і шмат дзяўчын спрабуюць зрабіць усё магчымае, каб патрапіць адбываць пакаранне ў Расію. Просто таму, што там умовы сапраўды лепш. Ну что, мы будем завершать? Можно еще одно питание? Ну, апошняя от Ну ладно. Валеры мы не можем, Мы да. сидели в одной камере, то мы не можем А отмовить. мне Лера слала посылки с Вильни, уже дав камеру. Я рада вас бачити і бачити разом. Я справді пам'ятаю, як нас туди з Христину привезли, і Маша спробувала домовитися кому нашу камеру, але не трималася. А у мене питання просто, ви вельми добре у тим ліку, Маша, вельми класно по-білоруську зараз розмовляєш, вельми Дякую. круто. Щось про білоруську мову в колонії жіночій, можете сказати? Дякую. Я пісала маляла по-беларуску, і з Марфі розмовляла по-беларуску, але, наприклад, з астатнімі дзяўчынамі я амаль з усімі размовляла по-руску, просто тому что, ну, как бы, нібыта не хотелось притягивать увагу. Да? И для меня это была сфера доверительная такая. И, наприклад, Марфа мне отказывала завжди по-руску, и когда она вышла и стала со мной по-белоруску, такое, вау, клево. Ну, типа, для меня это был вельми приємним здивленням. И, ну, про то, что там, да, для меня был пріоритет, умовно, вижити, да, перед білоруською мовою, но були дівчини у нас, які, там, Воля Золотартаєш, які завжди розмовляли з усімі по-беларуску. І я прям захаплялася іх смеласці. Ну, я магу прыгадаць той выпадак, што дзяўчынкі нашай беларускамоўныя, яны, напрыклад, таксама на тэлефанаванні яны размаўлялі па-беларуску, іх там дзеці таксама, например, ну, яны заўсёды з імі размаўлялі па-беларуску. І ў нейкі момант ім гэта ўсё сказалі, што толькі рускі, ім забаранілі, і калі яны казалі, слухайце, ну, нас нават, ну, не зразумеюць нашы дзеці, мы з самага там, ну, калі ім быў немаўля, я размаўляла з ім па-беларуску, сказалі, все ж, ну, гэта не наша праблема, і гэта было унутранае правіла калоніі, якое падпісаў начальнік калоніі, ім забаранілі па-беларуску размаўляць па тэлефону, хаця я так зразумела, што яны не разумелі, мабыць, тому што яны ж падслухоўваць, іх цяжка стала. І былі моманты, калі ім не падабалася ўсё ж такі ліставанне, але гэта было вось так. Можа, цэнзары трошкі лепш разумелі, да? І разумелі. Вось. Але яшчэ я прыгадаю, што быў такі ў нас там адзін дзяжурны памочнік начальніка калоніі ДПНК, які ён такі казаў, што ён таксама патрыёт, і глядзіце, я таксама магу па-беларуску размаўляць, і ён любіў выклікаць вось дзяўчынак беларускамоўных і пачаць вось нейкі экзамен такі. Казаў, а як па-беларуску будзе стрекоза? А, не ведаеце? Ну які вот это патрыёткі, калі вы не ведаеце, як стрекоза? Ну, і вы будзеце нам казаць, як нам жыць, калі вы не ведаеце, як стрекоза па-беларуску. Вось, і ён вельмі, і ён спрабаваў з імі размаўляць па-беларуску, там ўсё ж такі поставим ему плюсик. Добре, што ён сышоў на пенсію. Цікавіўся гэтым, так. Вось, і ён любіў ось, задаць нейкі такі, а як па-беларуску вось гэта, вось яго вельмі цікавіла. А больш такіх, ну, нічого такого не было. І не шмат все ж таки дзяўчынак было беларускамоўных. Ну, Лариса широко Так, рассказывала трошку. Ну, Лариса широко была цудоўная, тому што у нас былі абмеркавання фільмаў па нядзелям, і яна уставала і пачынала па-беларуску вяшчаць на ўсю. Вось, і ну, некаторы, на жаль, казалі, мы нічога не разумеем, што яна кажа, што яна кажа. Вось. Таму яна такі быў рупар беларускай мовы ў калоніі, таму што вельмі так ставала і чутна паказала на сваёй беларускай мове добрыя рэчы насамрэч. Супер, дякую. Дякую вам вялізна за сустрэчу, за пытанне і рады былі быць з вами сёння. Дякую. Не хотели, да. Лишнее, что попало, а то бывает очень часто люди не снимают, потом что-нибудь могут сказать, потом такое, да, личную информацию, да. Ну вот такие дела. Теперь я с микрофонами.
Так, я не мог отвечать, потому что оба микрофона были у девушек, чтобы вам было лучше слышно, что там происходит. Сейчас как бы встреча закончилась, поэтому по вопросам я все читал, видел, что вы писали мне в чате, и поэтому сейчас могу сказать. Наша Возьме, вот ты пишешь, что типа почему блогеры не собирают донаты у кого-то там, то есть даже не говоря у кого, чтобы помогать белорусской диаспоре. Так извини меня, а у кого донаты вообще мы собираем? Белорусская же диаспора нас и смотрит. Если блогер не подофисный и никакого гранта вообще у него даже нет, то единственная возможность это как раз вот донаты. Донаты, спонсорство. А кто этим занимается? Люди из диаспоры, белорусы, ну, либо не только белорусы, но какие-то люди, связанные с оппозицией. Ну, в основном белорусы, потому что редко, когда украинцы, россияне, а у них как бы свои там вопросы. Им не до нас. Поэтому, ну, у кого собирать? Вот сейчас прошел стрим больше часа, да, и последние месяцы, и ни одного доната вообще нет. Поэтому, ну, вопрос очень странный. С кого собирать и как? Вот почему-то всем кажется, что диаспора очень богатая, и вот все такие богатые, просто денег там море. Большинство людей выживают, они сами думают, как выжить. Им не до донатов вообще, они сами нуждаются в помощи. Тем более мы видим, что какое положение сейчас. Так что ладно, на этом заканчиваю стрим. Всем спасибо за внимание. Подписывайтесь на канал. Если хотите, вот про донаты как раз можете задонатить, но не с территории Беларуси, потому что это опасно. Есть также спонсорство, ну и там в описании есть ссылки на Telegram, TikTok и другие соцсети, в которых тоже выходит много чего интересного. Позже будут фотографии с сегодняшней встречи. Всем спасибо.